Вось ужо на працягу 12 гадоў Артём Мяснікоў не разлучваецца з пэндзлем. Услед за старэйшай сястрой пайшоў на заняткі ва выяўленча-узорную студыю «Дэкор». З той пары, як па масле, прымае актыўны ўдзел у конкурсах, выставах, пленэрах. Крыніцу натхнення шукае ў кнігах, карцінах Пікаса і чарцяжах сястры. В 21 веке не проблема взять фотку и отфотошопить ее. Сложнее придумать что-то новое, что способно было бы дать каждому человеку иной образ от оригинала картины. Мне дала толчок моя сестра. В прошлом году решила открыться, и я решил, как истинный брат, не отставать от тенденции семьи. Выстава выканана ў дэкаратыўнай кампазіцыі з элементамі кубізма. Працы зроблены пераважна ў аўтарскай тэхніцы. Кожны партрэт выліўся ў адзіны мастацкі вобраз. Варта толькі лепей прыгледзецца, і тады з палотнаў угадваюцца вобразы знакамітых беларускіх гістарычных персанажаў, мастакоў, пісьменнікаў. Алюстраваць бачанне мастака на гісторыю Беларусі – галоўная ідэя выставы. С каждым периодом моей жизни соответствуют картины, и это можно наблюдать их оттенок, агрессивное поведение, а также напористость линий. Чем старше начали становиться, тем больше углы стали сглаживаться в картинах, и краски более спокойные. Змяняецца светапогляд, разам з ім стыль напісання карцін. І гэта адчувае не толькі сам мастак. Когда дети чем-то заняты, это очень хорошо, потому что мне как маме импонирует то, что они выражают свои чувства, эмоции через искусство. А это вечно, правильно? Оно всегда будет и показывать, какие у него чувства были сейчас. Поэтому я очень горжусь тем, что он такой молодец. Жывапіс – не адзінае захапленне юнака. Напісанне вершаў, паэм, раманаў – важная і неад'емлемая частка яго жыцця. Менавіта ў дзвюх гэтых рэчышчах Артём Мяснікоў плануе развівацца і самаўдасканальвацца ў будучыні. Дзіяна Мішчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».